Вітаю цябе, мой дарагі чытач. Займальныя гісторыі пра звяроў і птушак, сабраныя ў кнізе Таццяны Дамаронак «Казкі бабулі белай вароны». Гэта птушка пражыла доўгае жыццё і ведае шмат цікавых гісторый, якія з задавальненнем распавядае табе. Ты пазнаёмішся з братамі, белым і чорным бусламі, сяброўкамі-ластаўкамі, бясстрашнай пчолкай, дапытлівай маленькай зорачкай, чароўным пеўнічкам, вясёлымі жарабяткамі і іншымі казачнымі героямі. Яны добрыя, спагадлівыя, вясёлыя, адважныя, дапамагаюць адзін аднаму, умеюць любіць і сябраваць. Кожны, хто разгорне гэтую маляўнічую кнігу, знойдзе шмат цікавага, пазнавальнага і цудоўнага на яе старонках.